Электронныя чэргі ў беларускія ВНУ у Менску паменіла на адзін радзільны дом, а ў Рагачове праходзіць да заняпаду спадчына Владзіміра Краткевіча. Пра гэтыя ды іншыя падзеі нядзелі 28 чэрвеня распавядзём у кароткім выданні навінаў. Вітаю! Абітурыенты змогуць загадзя рэзерваваць дзень і час для візіту ў прыёмную камісію ВНУ. 6 ліпеня Рэспубліканскі інстытут кантролю ведаў запускае сервіс «Электронная чарга». Новая паслуга будзе даступная для карыстальнікаў праз асабісты кабінет на афіцыйным сайце ведомства. Сёлетнія выпускнікі рэгіструюцца ў сістэме паводле ідэнтыфікацыйнага нумару, а леташнім спатрэбіцца серыя і нумар пашпарта. Пасля выбару факультэту праграма выдасць лічбавы талон, а на тэлефон прыйдзе СМС без пасылак. Колькасць месцаў у чарзе абмежаваная. Між тым у краіне ад учора ўжо стартавала уступная кампанія ў ВНУ. Першымі свае дакументы падаюць пераможцы універсітэцкіх алімпіядаў і абітурыенты-матывікі. Пагалоўна і без разбору прыцягваць да адказнасці асобаў, датычных да Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, ніхто не будзе. Прынамсі так у эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў генеральны пракурор Дмітрый Гара. Пры гэтым чыноўнік падкрэсліў, што ЕГУ, які, цытата, пазіцыянуе сябе як беларуская ВНУ ў выгнанні, ёсць экстрэмісцкай арганізацыяй, ды ажыццяўляе дзейнасць у шкоду Беларусі. Экстрэмісцкі статус універсітэт атрымаў сёлета ў красавіку паводле пастановы Вярхоўнага суда. Толькі з 2 да 11 чэрвеня ў краіне адбылося звыш 60 ператрусаў у справе ЕГУ, паведамляў праваабарончы цэнтр «Вясна». Пад увагу сілавікоў трапілі студэнты, сілавікі, іншыя звязаныя з ВНУ асобы ды іхныя сваякі. Паводле праваабаронцаў распачатая крымінальная справа за аплату навучання з 2016 года. У Менску спыніў працу радзільны дом нумар 3, які размяшчаецца на вуліцы Леніна. Як даведалася выданне «Наша Ніва», прыём пацыентак там завяршылі яшчэ ў траўні, а сам аб'ект чакае рэарганізацыя. У аддзяленні платных паслуг установы журналістам паведамілі, што ў будучыні будынак плануюць перарабіць пад жаночы цэнтр. Гінеколагі застануцца ў 3-й гарадской клінічнай больніцы імя Клумова, да якой належыў раддом. А вось спецыялісты, якія працуюць з нованароджанымі, размяркуюць па іншых медычных установах Менску. Крыніцы выдання звязваюць закрыццё аб'екту з сур'ёзным пагаршэннем дэмаграфічнай сітуацыі ў краіне. Цяпер у Менску працуюць 4 гарадскія радзільныя дамы, 1 абласны і РНПЦ «Маці і дзіця». У Рагачове разбураецца дом, які больш за 100 гадоў таму пабудаваў дзед Владзіміра Краткевіча. Стан па-сапраўднаму гістарычнай пабудовы відаць на кадрах відэа, што з'явілася ў сацыяльных сетках. Будынак 1914 года, дзе пісьменнік ствараў ладдзю роспачы і класы пад сярпом тваім цяпер у заняпадзе. Абяцаны калісьці музей тут так і не адкрылі. Неабыякавыя беларусы ў каментарах ужо выказваюць гатовасць фінансава падтрымаць работы і нават прыехаць у Рагачоў у якасці валанцёраў, каб захаваць спадчыну. ДТЗ з 6 аўтамі на аўтадарозе Р1 Менск-Дзяржынск. Паводле папярэдняй інфармацыі, 22-гадовы кіроўца Тэслы сутыкнуўся з аўтамабілем Порше, што рухаўся ў спадарожным кірунку. Пасля гэтага ў абодва легкавікі ўрэзаліся яшчэ 4 аўтамабілі, паведамілі ў ДАІ Менскай вобласці. У выніку аварыі 31-гадовы кіроўца Порше атрымаў траўмы і трапіў у шпіталь. ДАІ нагадвае, за рулём неабходна захоўваць максімальную ўвагу, сачыць за дарогу і строга выконваць правілы бяспечнага кіравання. Сумная статыстыка смерцяў на вадзе працягвае папаўняцца. Чарговая трагедыя адбылася ў Менску. У Сляпянскай воднай сістэме патануў 56-гадовы мужчына. Ён разам з кампаніяй адпачываў на беразе, ды падчас, так бы мовіць, застолля пагадзіўся паспаборнічаць у заплыве на хуткасць, паведамілі ў следчым камітэце. Праз пэўны час мужчына знік пад вадою. Сябры знайшлі ягонае цела на дне вадаёма, а вось даставаць яго давялося ўжо ратавальнікам. Медыкам жа рэанімаваць плыўца не ўдалося. Яшчэ адзін трагічны выпадак здарыўся днямі на Цнянскім вадасховішчы. Там патануў грамадзянін Нігерыі. Са словаў ягоных знаёмых, ён зайшоў у ваду, нырнуў, але ўжо не ўсплыў. А вось у Мазыры ратавальнікі здолелі перадухіліць трагедыю. На гарадскім пляжы выратавалі хлопчыка, які апынуўся ў вадзе, калі ягоная маці страціла пільнасць.
Правілы бяспечнага адпачынку на вадзе нагадваюць медыкі. Асабліва, што датычыць купання дзяцей. Асноўныя нормы прыводзяць спецыялісты Рэспубліканскага цэнтру гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Гэтак тэмпература вады мусіць быць не ніжэй за 20 градусаў, а паветра не ніжэй за 23. Перад купаннем дзіця павінна адпачыць у цені 10-15 хвілінаў. Пры першых прыкметах пераахалоджвання, а гэта дрыжыкі, гусіная скура ці сінія вусны, варта выцягнуць дзіця з вады, сагрэць ручніком і пераапрануць у сухое адзенне. Таксама спецыялісты нагадалі, што не варта купацца ў месцах, дзе ёсць птушкі, бо яны могуць быць пераноснікамі хваробаў. Пачатак новага тыдня ў Беларусі будзе яшчэ экстрэмальна гарачым. У панядзелак на большай частцы краіны тэмпература паветра падымецца да плюс 35, плюс 39 градусаў. Аднак такое надвор'е захаваецца адносна нядоўга. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання паведаміў сіноптык Дмітрый Рабаў. На змену спёцы прыйдуць дажджы, навальніцы і шквалісты вецер. Да канца тыдня слупок тэрмометра апусціцца да плюс 17, плюс 25 градусаў. Пры гэтым паводле папярэдніх прагнозаў увесь ліпень будзе цяплейшым за кліматычную норму. Чакаецца менш дажджлівых дзён, але магчымыя навальніцы, шквалісты вецер і град. У Беларусь спёка прыйшла з заходняй Еўропы. Днямі тэмпература ў некаторых краінах сягала 41 градуса. Сёлетняя гарачыня самая моцная за ўсю гісторыю метэаназіранняў. Адмененыя канцэрты, марафоны, парады, спыненыя цягнікі, абмежаваны рух транспарту. Пра жыццё ў экстрэмальных тэмпературах у наступным відэа. Я заўсёды хожу з вентылятарам у руцэ, стараюся шмат піць і проста не заставацца ў кватэры ў дзень, бо там як у сауне. Мне падабаецца проста абмотваць шыю вільготным ручніком, каб адчуваць сябе камфортней. Чырвоны код азначае абставіны, якія парушаюць працу грамадства. Такая спякота мае сапраўды сур'ёзныя наступствы для чалавечага арганізма. Галандская чыгунка пастанавіла скараціць колькасць цягнікоў. Такое рашэнне. У мяне экзамен, таму мне давялося выйсці на вуліцу. Гэта кароткі перапынак, а потым я вярнуся да працы. Я з нецярпеннем чакаю працы, бо ведаю, што пасля яе прыйду сюды. Гэта сапраўдная радасць лета, магчымасць прайсці да ракі і асвяжыцца. Пра развіццё падзею апавядуць мае калегі ў вечаровым выданні нядзельнай студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».